Калі б вы захацелі сабраць сябе ў краме хімрэактываў, колькі б давялося заплаціць? 1000, мільён? Спойлер, вы каштуеце менш за $200. Давайте паглядзім у вочы праўдзе. Вода 35 літраў, вуглярод 20 кілаграмаў, аміяк 4 літры, вапна 1,5 кілаграма, фосфар 800 грамаў, ну і так солі да смаку. Гэта банальная біяхімія. Фактычна мы з вами гэта каля 25 элементаў перыядычнай табліцы. Кісларод, вуглярод, вадарод і азот складаюць 96% масы нашага цела. Рэшта гэта кальц у касцях, фосфар у ДНК, жалеза ў крыві, якога хопіць хіба што на адзін маленькі цвік. Калі ўсё гэта змяшаць у бочцы, то чалавек не атрымаецца. Атрымаецца не вельмі смачны суп. Чаму? Бо сакрэт не ў інгрэдыентах, сакрэт у арганізацыі. Прырода мільярды гадоў эвалюцыі складала нашыя танныя атамы ў ДНК, бялкі ды іншыя кампаненты жывога. Таму хоць ваш хімічны склад і каштуе капейкі, кошт сувязяў паміж гэтымі атамамі вымераць немагчыма. Таму беражыце сябе. А больш цікавага пра хімію жывога дазнайцеся з відэа на канале Smash.